Гэта новы беларуска-італьянскі тренд. Далучайтеся до нас, рабіце дранікі дома і будем разам святкаваць гэтае лето. З яйкамі ці без яек? Оказывается, з яйкамі. Пытанне у іншым, ці трэба дадаваць у дранікі муку. Зараз будзе бойка, зараз нешта будзе, бо беларусы Італіі спрачаюцца не на жарт. Вось такі росквіт лета мы святкуем у Італіі з беларусамі, которые жывуць у ваколіцах Флоренцыі. Ну, так яны шкварчаць, просто неверагодна смачна, вау. Не горит, все нормально. Ага. Дранички с печки перекульваются, перекручиваются. Ось у нас першие дранички. Зараз будем их частовать.